Казки для Дзівусі і ўсёй Беларусі. Вітаю тебе, Дзівуся, як таксама ўсіх беларускіх дзетак, хто жыве як у Беларусі, так і тых, хто знаходзіцца па-за межамі нашай радзімы. Я казачнік Васіль, разам з казачніцай Аленай. Усіх вітаю! Мы будзем расказваць яркія, цікавыя, нечаканыя гісторыі, як уласныя, так і тыя, што напісалі нашыя выдатныя пісьменнікі. Словам, усё гэта разам падкаст «Казкі для Дзівусі». Подписывайтесь на нас, падтрымлівайце, ставьте падабайкі, а мы пачынаем. Дзівуся, 23 верасня споўнілася 100 гадоў цудоўнаму беларускаму пісьменніку Артуру Вольскаму. Ён складаў нямала файных вершаў для дзяцей, пісаў п'есы, апавяданні. У маладыя гады быў боцманам і нават мінёрам. І гэта быў першы пісьменнік, якога я ўбачыў на сцэне. Калі я пайшоў у першы клас, то Артур Вольскі акурат перад намі, школьнікамі, выступаў, і гэта было бліскуча, гэта было проста цудоўна. У першы клас я ішоў з пэўнай радасцю. Не ведаў, напрыклад, што мяне там будзе чакаць матэматыка, за якую ў будучым я буду атрымліваць не адну двойку, і проста не адну двойку звычайную, а двойку за чвэрць. А вось тыя хлопчыкі і дзяўчынкі, якія пасля канікул ішлі ў школу, скажам так, у другі, трэці, чацвёрты ці нават 5 клас, яны ўжо былі не настолькі радыя. І пра гэта наш першы ў гэтай серыі верш Артура Вольскага «У верасні, у верасні». У верасні хапае ўсім турбот. Дзятва да школы ў верасні спяшаецца штогод. Хоць сыпле дожджык з раніцы, і ў хмарах промень згас, хто ў першы клас збіраецца, а хто ў апошні клас. У верасні зрабіўся дзень малы. Развітваюцца ў верасні з буслянкамі буслы. Рассекшы хмару ўзмахамі, клін жураўліны знік. А ўсё чуваць над дахамі, птушыны сумны а-а! Крык. У верасні стаў лес зусім рабы. Вавёрачка ў верасні дасушвае грыбы. А вожак устрывожаны. А знаеце чаму? Чаму? Бо трэба ложак вожаку заслаць на ўсю зіму. У верасні хапае ўсім трывог. Мядзведзіца ў верасні вышуквае бярлог. Медведзяняты жвавыя да самае вясны, расстаўшыся з забавамі, глядзець там будуць сны. У верасні турбот паўнюткі рот. І я раблюся ў верасні старэй на цэлы год. Ні ціха, ні шпарка плыла сабе хмарка, плыла невядома адкуль і куды, як човен, што повен чысцюткай вады. То ўправа, то ўлева хілілася крышку, і вось зачапілася за тэлевышку. І стала адразу нібыта ў тумане футбольнае поле на нашым экране. Дзе мяч? Дзе вароты? Не ведаем, што там! А хмарка дажджынкамі сыпле, як шротам. Даволі, плыві ўжо! У хмаркі мы просім, ды ўпросіш хіба, каб спынілася восень. Што ж, восень, калі яна прыходзіць, яе не спыніць, не стрымаць, а дзеці, павучыўшыся цэлы дзень у школе, цяпер самі прагнуць вучыць. Але каго? Беднага коцю. Якая яна коцева грамата, даведаемся з аднайменнага верша. Раз, два, тры, чатыры. Коцю грамаце вучылі. Ды бурчыць ён сам сабе. Што мне А і што мне Б? З іх я нават не пад'ем, бо ўсё смачнае на М. Малако з яго і мяса, да якіх я дужа ласы. І смятаны ў нас не стане, калі М няма ў смятане.
Ціха, коцю, не шуміш, чуєш? Шимбр-шимбр, шиш! Шкрабаецца мыш. Мыш? Яна таксама з М. Ухаплю яе ды з'ем. Шусь да норкі. Не спаймаў! Мур-мур-мур! Мяу-мяу-мяу! За мышкамі палююць не толькі коцікі, а часам і смелыя хлопчыкі, якія, узяўшы, вядома ж, без дазволу татаву стрэльбу, чакаюць у засадзе сваю здабычу. Пра гэта наступны верш «Паляванне». Ледь святло на кухні стухне, гаспадарыць мыш на кухні. Шымбр-шымбр-шымбр-шым! Мама кажа, што... Мужчыны нешта тут зрабіць павінны. Стрэльбу ўзяў я на змярканні і пайшоў на паляванне. У куток паклаў прынаду, сам пад крэсла, у засаду. Прытаіўся лепш за кошку, хоць пад крэслам цесна трошку. Раптам шоргат у зацішку. Шымбр-шымбр-шымбр-шым! Так і ёсць. Угледзеў мышку. Прывітанне. Бач, як спрытна крышыць сушку. І я бяру яе на мушку. Бах! Вылажу я з засады. Ані мышкі, ні прынады. Вось каб слон прыйшоў да нас, я пацэліў бы якраз. Будзем спадзявацца, дзівуся, што гэта быў проста сон. І хлопчыку прыснілася гэтае паляванне. Не было ніякіх стрэлаў, кухня цэлая, мама не перажывае, што буйнакаліберная стрэльба сапсавала новую кухню. Так, гэта проста сон, а ў сне чаго толькі не прысніцца. Неяк мне прысніўся сон, быццам конны эскадрон нашай вуліцай праходзіў сярод ночы ля акон. Капыты бубнілі ў брук, пабудзілі ўсё наўкруг. Грук, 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 грук! А прачнуўся ж. Гэта вожык па падлозе тук ды тук. Ад яго маленькіх ножак гэткі тупат, гэткі стук. Грук, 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 грук. Бедны вожык, дзівак, калі трапіш да дзяцей, то так проста на волю не выйдзеш. Наступны верш Артура Вольскага так і называецца «Вожык, дзівачок». Вожык, вожык, дзівачок, не сціскайся ў кулачок. А я наліў для дзівачка поўны сподак малачка. Але вожык, дзівачок, не глядзіць у гэты бок. Малака не хоча ён і тупоча на балкон? Ды няма з балкона сцежак, ні лясной, ні палявой. Толькі пахне вецер свежы, пахне лісцем і травой. Я вельмі спадзяюся, што ў гэтага вожыка ўсё ж такі будзе шанец уцячы на волю. І запомні, дзівуся, ніколі нікога супраць яго волі не трымай. Ні лася, ні бабуіна, ні нават вожака ці пацука. Ды і нам трэба быць вогуле асцярожнымі, каб не трапіць у такую прыгоду, якая здарылася з наступным героем Бегемотикам. Пасярод дрымотных вод жыў дзядуля Бегемот і пад сонцам афрыканскім грэў то спіну, то жывот. У разважлівага дзеда быў унучак непаседа. Ведаць трэба ўсё яму. Як? Адкуль? Куды? Чаму? Не ў дакуку, а ў навуку, гаварыў дзядуля ўнуку. Маем тут мы ўсё, што трэба. Ёсць вада, зямля і неба. Дык жыві, як жыў твой дзед. Не цягайся ў белы свет, а жыруй сабе ў трысці. Ды расці, расці, расці. Так з цябе праз колькі год будзе сталы бегемот. Але ўнучак Бегемотик пазяхаў на поўны роцік.
Ён ад дзедавых парад уцячы быў тут жа рад, бо даўно гарэза марыў зазірнуць за далягляд. Як там, хто там, дзе там, што там? Ён усім раскажа потым. І маленькім, і сярэднім, і дарослым бегемотам. Дыгдын, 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 дыгдын. Уначы, калі паснулі ўсе бабулі і дзядулі, калі зоркі ў цёмнай ціні, як у хмары патанулі, бегемотик вось які ціха выбраўся з ракі. І падаўся без дазволу ў свет шырокі на прасткі. Колькі ён спаткаў на волі дзіваў розных і прыгод, не дазнаецца ніколі аніводзін бегемот. Чаму? Бо жыве былы гарэза ў ванне, зробленай з жалеза. Тут яго частуюць ежай самай смачнай, самай свежай. А наўкол гудзе народ. Колькі ўлезе ў гэткі рот! І зусім не ўцям нікому, што сумуе бегемот. Дзе блакіт, што цешыў вока? Дзе ўзбярэжак утрысці? Ах, як Афрыка далёка, не дайсці, не дабрысці. Там, сярод дрымотных вод, вось ужо каторы год слёзы горкія па ўнуку лье старэнькі бегемот. Ах, навошта, мой харошы, ты зрабіў наадварот. Так, дзівуся, трэба слухацца сваіх родных. Яны кепскага не параяць. Вельмі шкада бегемотика, але я веру, што он вырвецца на волю. Бегемоты ўвогуле, яны вельмі моцныя. Іхнія зубы могуць раскусіць, што хочаш. І таму я ўпэўнены, што, пабедаваўшы крыху, наш бегемотик разгрызе замок у сваёй клетцы, а таксама вызваліць усіх іншых жывёл у заапарку. І разам яны уцякуць на волю. Будзем спадзявацца на лепшае, спадзяецца таксама на ўсё самае лепшае і наступны герой, які таксама марыць, але яго жаданне ў тым, каб усіх, хто наблізіцца да яго, укусіць, а месяцам праглынуць. Што гэта за такі злосны герой? Зараз даведаемся. Дзе вольхі ніцыя крысом хаваюць бераг стромы, жыве стары самотнік сом на ўсю раку вядомы. Жыву і не тужу, а каго трэба, укушу. Як змеі чорныя карчы ў тугім спляліся скрутку, і цёмна ўдзень нібы ўначы ў сомавым закутку. У змроку цемры я жыву, як прыйдзеш у госці, укушу. А ён, знявераны ў жыцці, жабіным водзіць вокам. Імкнуцца рыбы абысці яго як-небудзь бокам. Калі наўкол усе паснуць у аернай цемры зыбкай, ён хоча месяц праглынуць, як залатую рыбку. Хачу і праглыну, а раз не верыш, укушу. І ёсць такія на ўсіх злосныя буркуны, якія мараць толькі пра адно – усіх пакусаць, усіх укусіць, а то і з'есці, бо яны злыя на ўвесь свет. На шчасце, іхнія мары не заўсёды спраўджваюцца. Ёсць мара і ў аднаго качара. Вершык называецца «Качар-рыбалоў». Ладзіць качар вуду. Ловіть рыбку буду! Падчаплю я плотку з добрую колодку, карася з парася і з коня акуня. Цэлы пуд налаўлю, кашанят накармлю. Пайшоў качар па лужку, з вудай сеў на беражку, азярцо як шыбка. Ну, ловіся, рыбка! Буль-буль-буль, хі-хі-хі. Хоть проси, хоть не проси, нас ты рыбок не з'ясі. Было сонца ў вышыні, стало сонца нізка. А дзе ты акуні? Не відаць і блізка. Знікла рыбка дзесьці. Нясі, качка, есці. Што? Вось яны якія празмерна самаўпэўненыя качары. Заўсёды трэба адчуваць свае сілы і не маніць, што зможаш налавіць безліч рыбы.
Увогуле дзівуся, маніць нельга, але праўда ёсць выключэнні. Калі мана можа выратаваць тваё жыццё, то, чаму і не? Пра гэта верш Артура Вольскага «Буслава шапка». Схапіў бусел жабку за левую лапку, а пасля за правую, грозіць ёй расправаю, просіць жабка. Не карай, слоўца вымавіць мне дай. Ты блукаеш па балотах у сваіх чырвоных ботах, у парадным пінжаку з белай хусткай на баку. Ды ў цябе, браток, ква-ква, не пакрыта галава. Не рабі мне, бусел, ліха, я вядомая краўчыха. Возьму голку ў лапку і пашыю шапку з лісточкаў лілейных, самых надзейных, а яшчэ ў прыдачу прышпілю гарлачык. Кажа бусел. Праўда, жабка, вельмі мне патрэбна шапка. Мяне сонца пячэ, мяне дожджык сячэ. Тыдзень-два, можа 3 прамінула з той пары. Ходзіць бусел па балотах у сваіх чырвоных ботах, у парадным пінжаку з белай хустай на баку. Ходзіць злосны, сам не свой, з непакрытай галавой. Адгукніся, жабка, ці гатова шапка? Адгукніся, жабка. Малайчына жабка, змагацца трэба да апошняга. А буслу няма чаго быць такім даверлівым. Мы ж не адпусцім, скажам, дранік, калі ён скажа, што не ешце мяне, я вам, не ведаю, там халяўны айфон прынясу. Мы пасмяемся з гэтага дзіўнага драніка і хутчэй яго праглынем. Увогуле дзіва ў свеце хапае і дзіўных людзей таксама стае. Адзін з іх – дзіўны дзед. А ці праўда, ці быль, дзед набыў аўтамабіль. Хоць няма ў яго правоў, рухавік уміг завёў. Круціць руль адважны дзед, толькі пыл курыцца ўслед, толькі шыны шу-шу-шу вылятаюць на шашу. І папёр матор, папёр на чырвоны светлафор. Раптам міліцыянер цоп дзядулю за каўнер. На сваім аўтамабілі шмат бяды вы нарабілі. Дзе правы? Няма правоў. Пешкі пойдзеце дамоў. Дзед машыну на шнурок і дадому павалок. Падару сваю машыну нуку я на імяніны. Думаю, унук вельмі абрадуецца. Машыны, рух, вандроўкі, як гэта файна. Так і хочацца сесці ў машыну ці хаця б у аўтобус і адправіцца ў падарожжа. З вакон глядзім наўкола, глядзім у 100 вачэй. Хутчэй бяжыце колы, хутчэй, хутчэй, хутчэй. Сярожава мама артыстка. Звычайна збіраючыся на выязны спектакль, яна адводзіць Сярожу да бабулі. Але на гэты раз бабуля была вельмі занятая, і мама вырашыла ўзяць хлопчыка з сабой. Сярожа быў шчаслівы. Нарэшце ён даведаецца, што гэта за таямнічы выязны спектакль, які так часта адбірае ў яго маму. На самай справе нічога таямнічага не было. Спачатку ехалі ў маленькім аўтобусе, у ім змясціліся не толькі ўсе артысты, але і вялікі магнітафон, і баян у чорным футарале. Верхам на футарале сядзеў малады артыст, якога звалі Саша. Трасе там ззаду, сказаў ён і перасеў на футарал. І нічога не трасе. Тут жа адгукнулася старэйшая з усіх прысутных артыстка Ксана Мікалаеўна. Вадзіцель у нас цудоўны. Па голасе Ксаны Мікалаеўны Сярожу здалося, што она гаворыць не зусім шчыра, проста падхвалівае вадзіцеля, каб той больш акуратна вёў машыну, бо якраз пайшоў ліпучы снег. Дворнікі ледзь паспявалі ачышчаць пярэдняе шкло. Фі-фі, фі-фі. А колы то раптам коўзаліся з боку ў бок, то падскоквалі на выбоінах. Вось і ўсё. Нічога цікавага. Нічога цікавага за ўсю дарогу. Грузавая машына з дэкарацыямі і ўсім, што неабходна для спектакля, выехала з горада раней.
Да прыезду артыстаў сцэна ў калгасным клубе была падрыхтавана, сцэна маленькая, зусім не такая, як у тэатры, і дэкарацыі таксама не такія, нейкія шэрыя, пашарпаныя. Але гледачы, відаць, былі задаволеныя. З залу даносіліся то дружны рогат, то воклічы, то воплескі. Выбіраліся з калгаса, калі ўжо зусім сцямнела. Аўтобус ехаў яшчэ павальней, бо крыху прымарозіла, і дарога была коўская. Сярожа сядзеў побач з вадзіцелем і глядзеў, як паўзе пад колы пабялелая стужка асфальту, выхапленая з цемры фарамі. Спачатку гэта было цікава. Сярожа уяўляў, што ён сам сядзіць за рулём на шафёрскім месцы. Потым яму гэта надакучыла, бо вельмі ўжо ўсё гэта было аднастайна. Хлопчыка пацягнула на сон. Ён, праўда, з усіх сіл стараўся не паддацца спакусе, бо яму хацелася выглядаць гэтакім сталым, сур'ёзным, такім як шафёр. Але галава яго ўсё часцей хілілася на грудзі. Спалі, ківаючыся з боку ў бок, многія з артыстаў. Нават Саша пакінуў сваё наседжанае месца і перайшоў на задняе сядзенне, бо з футарала можна, заснуўшы, было і ўпасці. Толькі Ксана Мікалаеўна па-ранейшаму пільна ўглядалася ў дарогу, відаць, баялася, каб не здарылася чаго па гэтай цемрадзі і наледзі. Яна бясконца турбавала нейкімі пытаннямі сваю маладую суседку артыстку Святлану, відаць, каб самой не заснуць, але тая, гэтая Святлана, неўзабаве адкінула галаву на спінку сядзення і перастала адказваць. Нарэшце сон агарнуў і Сярожу. Прахапіўся ён ад раптоўнага крыку. «Заяц! Заяц!» — крычала прарэзлівым голасам Ксана Мікалаеўна. «Заяц на дарозе!» І Сярожа сапраўды ўбачыў зайца. І ён ляцеў як душ перад самай машынай. У яркім святле фар мільгаў яго каротенькі белы хвосцік. Сон як рукой зняло. Артыст Саша кінуўся з задняга сядзення наперад. «Хутчэй, хутчэй!» — крычаў ён шафёру. «Душы яго!» — крычаў ён, што сілы. «Ой, перакулімся!» — лямантавала Ксана Мікалаеўна, але шафёр паслухаўся Сашу. Ён націснуў на педаль газу і ніжэй схіліўся да руля. Твар яго зрабіўся суровы, нават жорсткі. У вачах з'явілася нешта драпежнае. Сярожу здалося, што ён падобны зараз на каршуна, які высачыў бездапаможную здабычу. Заяц то сціскаўся ў шэры камяк, то выпроставаўся, як адпушчаная спружына. Сярожа паспеў разглядзець даўгія вушы, шчыльна прыціснутыя да спіны, каб не перашкаджалі бегчы. Але аўтобус ляцеў так хутка, што здавалася, быццам заяц робіць фізічныя практыкаванні на месцы. Потым адлегласць між ім і аўтобусам пачала хутка скарачацца. 6 метраў, 5, 4... Чаму ён не збочыць з дарогі? Падумаў Сярожа. Там жа кусты, ратунак. А зайцу цемра за межамі святла ад фар здавалася, напэўна, чорнай сцяной. І ён праставаў далей па асветленай паласе, як па вузкім калідоры, амаль пад самымі коламі. «Давай, давай!» Не сунімаўся Саша. «Левым яго, левым!» Крычаў ён, учапіўшыся шафёру ў плячо. «Перакулімся!» Вішчала Ксана Мікалаеўна. Трапежным птахам учапіўся ў рулявое кола шафёр. І Сярожу стала невыносна шкада гэтую бяскрыўдную шэренькую істоту, на якую няўмольна насоўвалася металічнае страшыдла з вогненнымі вачыма, а столькі дарослых і дужых людзей праглі яе пагібелі. Заяц зрабіў апошняе намаганне і кінуўся да правай схаванай у цемры абочыны. «Правым яго, правым колам!» Гучна камандаваў Саша. Шафёр крутануў руль у правы бок. І тут абурэнне несправядлівасцю захліснула Сярожу. «Не трэба!» — крыкнуў ён ва ўвесь голас. «Не трэба!» І ўчапіўся абедзвюма рукамі ў дужую руку шафёра. Машына тузанулася і стала. Зрабілася так ціха, што Сярожа адчуў нават, як гучна б'ецца яго сэрца. Шафёр запаліў святло ў салоне. Сярожа ўбачыў, што ўсе запытальна глядзяць на яго.
Потым артыст Саша падышоў да хлопчыка, ускаламаціў му далонню валасы, з нейкім вінаватым выглядам падаўся на задняе сядзенне, а шафёр паклаў сваю дужую руку на сярожавы плечы і зусім як роўнаму сказаў: Малайчына, Сярожа. вочы ў яго былі добрыя, зусім не такія, як некалькі хвілін назад. А што здарылася? Што здарылася? Толькі цяпер канчаткова прачнулася маладая артыстка Святлана. Ледзь не перакуліліся. Не магла супакоіцца Ксана Мікалаеўна. Ледзь не загінулі. Паўтарала, не сунімалася Ксана Мікалаеўна. Хіба ў гэтым справа? Дакорліва паглядзеў на шафёр і зноў павярнуўся да Сярожы. Ну, брат, лічы, што ёсць у цябе цяпер свой заяц у лесе. Гэта было апавяданне Артура Вольскага «Свой заяц у лесе», напісанае яшчэ ў 1976 годзе. Як добра, што в аўтобусе знайшоўся адзіны смелы хлопчык, які не дапусціў пагібелі зайца. І колькі сярод нас ёсць такіх вось быццам бы файных, дарослых, з добрымі вачыма, якія пры адпаведнай сітуацыі могуць ператварыцца ў сапраўдных садыстаў. Дзівуся і ўсе беларускія дзеткі. Гэта былі творы выдатнага паэта і празаіка Артура Вольскага, якому 23 верасня споўнілася б 100 гадоў. Яго вынаходлівыя, цудоўна складзеныя, драматургічна выразныя вершы карысталіся і карыстаюцца заўсёднай папулярнасцю. Гэтыя творы ведаюць і вашыя дзядулі, і бабулі, і таты, і мамы, а цяпер ведаеце і вы. Самага файнага вам настрою. Гэта былі казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі. З вамі была казачніца Алена. Да пабачэння. І я, казачнік Васіль. Падпісвайцеся, стаўце падабайкі, падтрымлівайце нас. І на заканчэнне адзін з маіх любімых вершаў Артура Вольскага «Пагоня». А чые там дзіва-коні абганяюць час? Гэта едзе ўзянне звоні сонейка да нас. Конь чырвоны пасяродку, белая з бакоў, Скачуць хутка, скачуць ходка. іскры з-пад падкоў. Рыцар побач з імі ў гонцы. Меч, як звон, звініць. Ён ад хмараў наша сонца зможа ўбараніць. У пагоні скачуць коні ў світальны час. Гэта едзе ўзянне звоні сонейка да нас. Гэта едзе ўзянне звоне сонейка да нас. Казкі для дзівусі і ўсёй Беларусі.